яшчэ. Вось. Так. Вось. Добрый вечер, сябры мае. А я вырашыла цікавы сон згатаваць. Па новым рэцэпце знайшла ў старадаўняй кнізе. Толькі трошкі чароўнага майстэрства трэба дадаць. Прывітанне ўсім! Прывітанне, Буслік! Ой, Феечка, колькі у вас тут усяго! А я вырашыла новы цікавы сон згатаваць. Без усяго гэтага проста не абысціся. Вы такой цікавай справай займаецеся! Вы такая малайчына! Дзякуй, мой маленькі. Можа, ты хочаш паспрабаваць? Я? Чароўны сон стварыць? Чаму не? Што, праўда, можна? Смялей, Буслік, нічога не бойся. Трымай маю чароўную палачку. А, дзякуй, дзякуй. Вы мне спачатку скажыце, як яе трымаць? Яна не цяжкая, але без звычкі можа быць складана. Ну, давайте. Так, трымай. Ой, я нават паварушыцца не магу. А чаму? Таму што баюся палачку чароўную пусціць. Не бойся, глядзі, як я раблю. Ой, і ў мяне так можа атрымацца. Давай паспрабуем. Трымай. Так. Что вы робите? Вы навошта Бусліку чароўную палачку даеце? А што тут такога? Я праводжу з нашым маленькім сябрам урок чараўніцтва. З Буслікам? Са мной. Сама чароўная фея сноў урок мне дае. А я б не дазваляў Бусліку браць чароўную палачку ў свае крыльцы. Чаму? Чаму? Таму што ён усё пераблытае і створыць не ціхі прыемны сон, а сапраўдны баявік. Ці я! Ці яшчэ які шурум-бурум. Федька, забярыце, калі ласка, у мяне чароўную палачку. І больш ніколі не давайце. А чаму? Ты перадумаў вучыцца? А топак пра мяне праўду кажа. Я ўвесь час хвалююся, на што-небудзь забываюся і лёгка магу ўсё пераблытаць. Топа заўжды ўсё правільна гаворыць. Не, Буслік, трымай чароўную палачку, таму што без трэніроўкі нічога не атрымаецца. Феечка, калі Бусліку можна, тады і я вучыцца буду. Ну, добра, мае вучні, займайцеся на уроку разам. Толькі не спяшайцеся і слухайце уважліва. Тады і мне чароўную палачку дайце. Хвіліначку, была ў мяне яшчэ адна. А яна таксама чароўная. Вядома, гэта моя запасная. О, топа, палачка у мяне. Значыць, чараўніцтва павінна быць у 2 разы больш, так? Так і будзе. А вы ведаеце, што трэба памятаць любому чараўніку? Нейкія чароўныя словы, правільна? Гэта так, але галоўнае мець добрыя думкі. А вы хочаце сказаць, што можна падумаць пра што-небудзь добрае і прыемнае, і чараўніцтва адбудзецца? А вы паспрабуйце. Любую справу неабходна пачынаць з добрых думак і верыць, што ўсё цудоўна атрымаецца. Зараз я так і зраблю. Я уяўлю самы добры сон, які толькі можа быць. Ну я ж казаў, не трэба яму было палачку чароўную даваць. І праўда, і не трэба было. Нічога страшнага. Цяжка ў навучанні, затое лёгка потым. Федька, гаварыце, што далей сапраўдныя чараўнікі робяць. Потым, як настроіліся на добры лад, яны пачынаюць ствараць узоры чароўнай палачкай. А які лепш зрабіць? Ну, які-небудзь добры і вясёлы. Усмешку чароўнай палачкай намаляваць. А чаму не? Паспрабуем. Ух ты! І я так хочу паспрабаваць.
Паспрабуй, буслик, калі ласка. А калі ў мяне не атрымаецца? Трэба верыць, і ўсё абавязкова атрымаецца. Ну, Так. Жить. Атрымалася. цяпер я паспрабую. Давай. Так, і вось. Топа! Да ти сапраўды чараўнік! Я ва ўсім майстар. Феечка, а мы будзем чароўныя вадкасці змешваць? Гэта самае цікавае. Ой, я люблю з аднаго колеру другі атрымліваць. Можна вялікую чароўную вясёлку зрабіць. Гэта вельмі вясёлая справа і даволі складаная. Расказвайце хутчэй, Феечка. Не, мае даражэнькі, усе сакрэты чараўніцтва я вам адкрываць не буду, бо надышоў час глядзець мультфільм. Мультфільм. А праверыць, які сон у нас атрымаўся, можна адразу пасля таго, як вы складзеце цацкі, памыйце тварыкі і пачысціце зубкі. Сёння вы, сябры, убачыце вельмі чароўны сон. Мы на гэта вельмі спадзяемся. Дабранач, маленькія. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо-тихий